Актуальны мікрафон. Аналітычная праграма. Вас вітаюць вядучыя сённяшняга выпуску Алена Вахрамеева і Алена Давідовіч. Прыемная навіна прыйшла да нас з горада Порт-Луі, што ў Маўрыкіі. Там праходзіла 13-та сесія міжурадавага камітэта па ахове нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА і аднагалосна было прынята рашэнне аб уключэнні беларускага элемента нематэрыяльнай культурнай спадчыны ў урачыстасць у гонар шанавання іконы Маці Божай Буцлаўскай ў рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны чалавецтва. Буцлаўскі фэст, як мы звычайна гаворым пра гэту унікальную урачыстасць, адзін з сімвалаў беларускай ідэнтычнасці, свята, якое адбываецца ў атмасферы усеагульнай павагі і дружбы, аб'ядноўвае розныя групы людзей незалежна ад іх рэлігійных поглядаў. Уключэнне Буцлаўскага фэсту ў спіс ЮНЕСКА вынік шматгадовай работы Нацыянальнай камісіі Беларусі па справах ЮНЕСКА, Міністэрства культуры і замежных спраў пры шырокім удзеле мясцовых органаў улады, грамадскіх арганізацый і экспертаў. Як праходзіла такая карпатлівая праца, якія мэты ставіліся падчас яе і якія яшчэ аб'екты нематэрыяльнай спадчыны Беларусі прэтэндуюць на такі высокі тытул? Пра гэта мы будзем гаварыць сёння з членам Нацыянальнай камісіі па справах ЮНЕСКА, дырэктарам фонда «Культурная спадчына і сучаснасць» Алай Сташкевіч і старшынёй установы развіцця традыцыйнага бортніцтва «Братэрства босых бортнікаў» бортнікам Іванам Восіпавым. Добры дзень нашым гасцям! Добрый день. Добрый день. На самой справе вельмі такая цудоўная навіна. Яшчэ у нас цяпер адзін элемент у спісе нематэрыяльнай спадчыны ЮНЕСКА. Вось як доўга ішла такая праца? Усё ж я ведаю, што, ну, канешне, былі там пэўныя складанасці, таму яшчэ, напэўна, больш прыемна такая навіна і такая падзея. Шлях да ЮНЕСКА, ён такі доўгі і складаны. Таму што, ну, найперш я хачу сказаць, што гэта калектыўная праца. І нічога гэта немагчыма было б, калі б не з 2009 года не пачаўся працэс інвентарызацыі, ідэнтыфікацыі нематэрыяльнай культурнай спадчыны. У 2014 годзе быў створаны нацыянальны інвентар «Жывая спадчына Беларусі». Спецыфіка вось гэтага тыпа спадчыны ў тым, што гэта духоўныя практыкі. Гэта вот такая недатыкальная вельмі спадчына, якой пагражаюць шмат розных рэчаў, і урбанізацыя, глабалізацыя, розныя іншыя працэсы, такія як камерцыялізацыя, фалькларызацыя, вось это все пагрозы, і гэта такая спадчына, якая это жывая спадчына, якая перадаецца з пакалення ў пакаленне. Вось гэта самы галоўны аспект, што яна павінна была быць даўно, цяпер яна павінна быць мець свае такія карані, як вось зараз ёсць такая назва у сувязі з вот ратыфікацыяй нашай краінай Нагайскага пратакола. Это такія генетычныя рэсурсы нацыі. І, канешне, эта традыцыя павінна была перадавацца з пакалення ў пакаленне, але існуе сёння і зараз. Гэта не архівныя, не музейныя аўдыё і відэозапісы. І, канешне, за гэтым стаяць пэўныя носьбіты, пэўныя групы людзей, супольнасці, як гэта пазначана ў канвенцыі аб ахове нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Весь працэс вот інвентарызацыі і ідэнтыфікацыі спадчыны ў Беларусі ідзе знізу. І 2 гады падрыхтоўкі да нацыянальнага інвентара, гэта былі трэнінгі, гэта была выпрацоўка спецыяльнай формы намінацыйнай. Сёння і стварэнне такой сеткі ўсіх зацікаўленых, у якую ўключаны як носьбіты, рэгіянальныя цэнтры куратарскія, гэта навукова-метадычныя абласныя цэнтры народнай творчасці, эксперты, шмат людзей. Спачатку кожны год складаюцца і абнаўляюцца спісы, і кожная як бы вобласць яна прапануе гэтыя спісы элементаў, якія прэтэндуюць спачатку ў нацыянальны інвентар, а далей магчыма і ў ЮНЕСКА. Тобто, то бок за ўсім гэтым стаяць перш за ўсё носьбіты спадчыны. Таму шлях да ЮНЕСКА даволі складаны, і ў гэтым удзельнічаюць спачатку файл рыхтуецца ў нацыянальны інвентар, і гэта абавязковая ўмова ЮНЕСКА. А затым ужо эксперты, носьбіты і шмат людзей, якія маюць дачыненне да гэтага элемента,
проекта, яны ўдзельнічаюць падрыхтоўцы вот этого файла. Калі гаворка ідзе пра Бузлаўскі фэст, то, конечно, тут вельмі шмат людзей, вось датычных да гэтай намінацыі. Найперш это пілігрымы, а пэўны год бывае, што да 40 тысяч людзей наведвае гэты фэст з розных куточкаў Беларусі і не толькі. Далей гэта, конечно, прадстаўнікі каталіцкай царквы, гэта мясцовыя жыхары, якія, уласна кажучы, можа быць, самыя першыя з тых, хто зацікаўлены вось у прызнанні іх спадчыны і вот у далучэнні гэтай спадчыны да такога агульначалавечага кантэксту, да спісаў ЮНЕСКА. І многа яшчэ розных, канешна, людзей, эксперты, безумоўна, і ўлады, як нацыянальныя, так і мясцовыя. То бок гэта складаны шлях, але вось ўсё ж такі гэты шлях, ён пройдзены намі, і мы нарэшце вось у гэтым спісе. Спіс гэта, у гэтай канвенцыі існуе як бы тры спісы. Спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны, якой патрабуецца тэрміновая ахова, і там знаходзяцца нашы калядныя цары вёскі Семежа. Чаму ў гэтым спісе? Таму што гэта спадчына невялікага локуса, то есть толькі адной вёскі, і безумоўна, што яна патрабуе асаблівай увагі да сябе. Далей рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны чалавецтва, і это такі больш, ён і называецца рэпрэзентатыўны. Гэта туды ідуць элементы такога больш нацыянальнага маштаба. І ёсць яшчэ выдатны спіс, у якім яшчэ няма нашых элементаў, гэта рэгістр лепшых практык нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Што это значыць? Гэта значыць, што канвенцыя не дае ніякіх рэкамендацый альбо інструкцый. А як жа далей, што нам рабіць са спадчынай, як яе захоўваць? Аднак яна прапануе паглядзець на міжнародны вопыт аховы. І гэта вельмі важны спіс для таго, каб выпрацаваць сваю нацыянальную палітыку ў галіне аховы нематэрыяльнай культурнай спадчыны. А было б цікава, вось калі па іншых краінах, вось можа нейкі прыклад і ўвогуле, як размяркоўваюцца, можа, вось па гэтых спісах аб'екты? А вот як размяркоўваецца? Власна кажучы, не ЮНЕСКА размяркоўвае, а проста краіна сама выбірае тое, што згодна іх уласных крытэрыяў, што падаваць і не падаваць у гэтыя спісы. І тут найперш это, канешна, жаданне саміх носьбітаў. Гэта першае. Далей тут ёсць, ну, розныя, напрыклад, могуць быць крытэрыі. Ну, вось у дачыненні спіса, які нематэрыяльная спадчына, якой патрабуецца ахова, можа быць асноўны крытэрый той, што трэба некім чынам міжнародная падтрымка, каб захаваць гэты элемент, таму што ён знаходзіцца пад рэальнай пагрозай знішчэння. Вот як, напрыклад, з Юраўскім карагодам, дзе, власна кажучы, не перспектыўная вёска, з'язджае моладзь. Аднак вось гэты файл, ён настолькі, ну, цікавы для міжнароднай супольнасці, што ён таксама вось паданы, да, ён ужо, можа... да, ён ужо прадстаўлены, ён ужо, што называецца, ў чарзе і будзе разглядацца на камітэце наступнага года, які будзе ў Калумбіі, дарэчы. Вось і цікава, што вось гэта не першы вот файл, звязаны з менавіта з Юр'ем. Все славяне ўжо падалі падобныя файлы. Ёсць кола, вось Македон з Македоніі, ёсць сербскі файл, вельмі падобны таксама свята Святога Георгія. Это так званы георгіянскі цыкл вось святкавання, таму што аднак наш найбольш можа быць архаічны файл. І в этом сэнсе вот многія эксперты з іншых краін, асабліва з балканскіх, са славянскіх краін, яны якраз падкрэслівалі гэта, што ў Беларусі захаваліся вось такія старажытныя архетыпы вось такой славянскай культуры. І для нас гэта важна, важна захаваць, і важна таму, што гэта жадаюць самі носьбіты, жадаюць вот гэтыя жанчыны, мужчыны, якія ўдзельнічаюць в гэтым абрадзе, яны выказваюцца, вось яны выказались неаднаразова, і для іх гэта, ну, просто надзвычай такі важны момант.
І ўсё ж, калі вось мы гаворым пра вяртаемся да Буцлаўскага фэсту, а вось там чым кіраваліся, што такое? Я разумею, што гэта павінна быць адметна, як мы кажам, у планетарным маштабе, так? Не, не, не планетарна, таму што гэта іншая канвенцыя. Вось гэта важна найперш для нас. Мы кіраваліся тым, што гэта вельмі масавая з'ява. Я ўжо сказала, што да 40 тысяч пілігрымаў, можа быць, не кожны год, але вось калі быў такі юбілей гэта фэста і іконы, то збіраліся якраз каля 40 тысяч пілігрымаў. Гэта ўжо супольнасць, гэта вялікая супольнасць, гэта першае. Другое, гэта свята, якое вот, мае такія як бы культурныя карані, Третье, это все ж таки Буцлаўская икона, одна з тих икон, якая лічыцца патронеса, опекунка усіх беларусаў. І ви ведаце, што негледзячы на тое, што свята адбываецца ў каталіцкім касцёле, але сярод пілігрымаў ёсць шмат людзей, якія праваслаўнай веры і грэка-каталіцкай веры. І нават там разам з каталіцкай імшой адбываецца грэка-каталіцкая імша. І просто ёсць людзі, якія можа быць, не настолькі там выказваюць свае адкрыта рэлігійныя погляды, але людзі, якія пад уздымам вось гэта агульнага такога, агульнай этой працэсі, агульнае жаданне да некіх, дакрануцца да духовных каранёў, яны таксама далучаюцца да гэтага фэсту. Гэта ўжо выходзіць за рамкі чыста рэлігійнага свята, безумоўна. Ну, падтрымаю, таму што сама неаднаразова ўдзельнічала ў Буцлаўскім фэсце. Так, сапраўды, гэта можна казаць, што гэта такая і культурная падзея. І вось чаму мы гаворым, што шмат людзей, каб было такое ўяўленне, што там на самай справе гэта не тое, што там адна-дзве гадзіны, гэта цягнецца там, ну, больш нават за суткі, там ёсць некалькі службаў, калі вось там начная, там свае асаблівасці, з раніцы потым, таму вось і такая там, ну, на самай справе гэта свята такое вельмі... Вельмі такое адметна. Я думаю, што можна сказаць, што ўжо ствараецца некая свая субкультура, да? Вось і свая супольнасць, якая вакол гэтага свята, гэтай падзеі. А вось вы казалі, што ёсць яшчэ так бы мовіць прэтэндэнты, так, на каб такіх, не, такіх элементаў было ўсё ж такі ў вось гэтых спісах больш. Нашай краіны. Вось Юраўскі карагод, я так разумею, гэта наступны Юраўскі карагод. Будзем спадзявацца, так. Што ён будзе там, так. Ну, я думаю, што ў яго ўсе ёсць падставы для таго, каб там быць. І зараз проста ідзе, будзе праходзіць экспертыза, ўжо тэхнічную экспертызу сакратарыята ЮНЕСКО гэты файл прайшоў. Зараз адбываецца навуковая экспертыза, і вось тут важна, каб файл адпавядаў усім крытэрыям. Дакладна. Аднак, калі, напрыклад, і будуць нейкія заўвагі, то гэта яшчэ як бы не прычына адмаўляцца ад далейшай барацьбы, таму што калі, ну, гэта такі працоўны працэс. Гэта працоўны працэс, і камітэт вельмі лаяльны, таму што ўсе разумеюць, што, уласна кажучы, справа не ў файле, а справа ў элементе. І падчас дыскусіі, вот час ад часу ўзнікае такая дыскусія, калі ёсць заўвагі экспертаў, і я ведаю шмат выпадкаў, калі камітэт задавальняе просьбу краіны, і краіна даюць слова краіне, краіна проста дэлегацыя ад краіны, яны робяць некія паясненні, і ўсё прымаецца. Напрыклад, в гэтым годзе прайшло рэгбі з Ямайкі, па якое проста там па некалькіх крытэрыях былі велізарныя заўвагі, на тым не менш вялікая дыскусія адбылася, і камітэт задаволіў ось гэту просьбу краіны, ты файл прайшоў, ён упісаны ўжо ў рэпрэзентатыўны спіс. Я думаю, што звернемся зараз да пытанняў, таму што вось ёсць такія, да якіх можна далей штурхнуцца і размаўляць. Ну, у нас адразу ж пытанне, загаварылі ў эфіры пра бортніцтва, і вось Ірына пытае, ёсць госць, таксама яе цікавіць, чаму вось менавіта гэты элемент можа быць. Так, але мы гаворым пра нематэрыяльную спадчыну, і вось так вельмі зацікавіла нашу слухачоў. Ну, самае галоўнае спачатку вызначыць, што ж такое бортніцтва, вельмі лёгка. Гэта першапачаткова форма пчалярства. І адначасова гэта старажытная форма лесакарыстання, або, як можна зараз сказаць, лясны промысел. І зразумела, што чаму на нематэрыяльна? Таму што ў асноўным бортніцтва складаецца не з нейкіх там матэрыяльных аб'ектаў, а на таксама гэта частка.
Але гэта ў асноўным гэта людзі, гэта жывёлы, гэта расліны, гэта ўсё разам. І канешне, бортніцтва гэта цэлы пласт, цэлы масіў ведаў, практык, падыходаў чалавека да жывёльнага света, да самаго промысла, да яго дзеянняў. І канешне, гэта цэлы масіў абрадаў, забабонаў і практык, якія тычацца паводзін. І што самае цікавае, бортнікі ўжо на працягу там 500, можа нават і больш гадоў захавалі звычаёвае права. Звычаёвае, значыць, не пісана, яно нідзе не запісана, яно дзейнічае. Бо яно перадаецца, і зноў жа, як і іншыя нематэрыяльныя аб'екты, элементы, яно перадаецца ад бацькі, ад дзеда, да сына, да ўнука, яно перадаецца ў пакаленнях, і яно захоўваецца такім чынам. І гэта не толькі нейкае права, нейкія забароны, але таксама і адносіны. Адносіны чалавека да прыроды, да наваколля. І што, як ужо казалі пра Будслаўскі фэст, што ёсць супольнасць. Тое ж самае і для бортніцтва. Яна ёсць, гэтая супольнасць. І яна аб'яднана вялікім мноствам сваіх унутраных правіл і законаў. І яна дзейнічае, існуе. І вось зусім недавно, вернувшыся з канферэнцыі ў Польшы, або нават тут у Акадэміі навук была канферэнцыя, калі б чалярам я проста паказаў фільм, дзе звычайныя бортнікі расказвалі пра сваё жыццё, пра свой промысел, пра сваю дзейнасць, то ўсе былі проста ўражаныя. Гэта існуе зараз сёння. Ужо лічылася, што гэта не існуе 200-100 гадоў, а яно сапраўды існуе. Яно схавана, канешне, але мы вось намаганнямі некалькі гадоў вышукаў, экспедыцыі, мы ўсё ж такі гэта спрабуем паказаць і расказаць, што гэта каштоўнасць, гэта скарб, які захаваўся, ён існуе. А вось цікава, дзе ён існуе? Ўсё ж такі мы тэрытарыяльна так яшчэ не сказалі. Да, не падабраліся. Канешне, калі казаць па апошніх сведчаннях, то кропкава ён існуе па ўсёй Беларусі. У кожнай вобласці ён ёсць, кропкава. Гэта значыць, што адзін чалавек або адна сям'я займаецца гэтым промыслам. Але найбольшае ядро, якое захавалася, якое захавала вялікую колькасць, нават прафесійную лексіку захавала абрады. Гэта Гомельская вобласць, Лельчыцкі раён. Гэта таксама Жыткавіцкі раён. Гэта Гомельская і Брэсцкая вобласць. Гэта частка, якая, мовна кажучы, да якой ёсць лясы, ёсць балоты, ёсць лугі, ёсць. Гэта вот частка палесе. Цікава, чаму яны там, як кажуць, вось не пераходзяць на такі, ну, больш прывычны, да, калі там будуюць вуллі каля дома. Вось гэта цікава. А тут мы ізноў сутыкаемся з тым, што гэта нематэрыяльная частка. І людзі, якія гэтым займаюцца, мы нават, калі ў экспедыцыях пыталі, чым вы займаецеся, яны кажуць, Як чым я займаюся? Я пчолымі займаюся. Всё. І мы не можам гэта растлумачыць проста чалавеку. Так ты пчаляр? Не, я не пчаляр, я пчолымі займаюся. І гэта ўнутры чалавека. Ён бортнік. Да, ён нават гэтага слова не ведае. Это проста частка яго жыцця звычайнага. Гэта частка яго гаспадаркі нават. Гэта як авечкі, якія ёсць, якіх трэба пасвіць, якіх трэба даглядаць, якіх трэба лікаваць, калі яны захварэлі. Тое ж самае для пчол. І пчала ў іх не проста гэта нейкая жывёліна, якая вось яна дзесьці ёсць, або ён ёю займаецца, яна яго ўласнасць. Гэта трошкі інша, это падыход чалавека да жывой істоты, якая сама па сабе існуе, але чалавек ёй дапамагае існаваць, і ён яе ахоўвае. Бо шкоднікаў і негатыўных фактараў вельмі шмат для пчалы. І вось гэты бортнік, гэты чалавек, ён як я называю, служка, які прыслугоўвае пчале. Але ж ён не проста прыслугоўвае, ён з ёй разам жыве. Ну, лічыцца, мабуць, вучыцца чамусь у яе. Ён не толькі ў яе вучыцца, ён вучыцца ўсяго наваколля. Канешне, ён бачыць пчалу, што яна працуе там ад самых марозаў, сканчаючы марозам і пачынаючы самай ранняй вясной. Ён бачыць, што яна ахоўвае свой вулей ад любога шкодніка, што яна ізноў жа выжывае. І ён, канешне, гэтаму вучыцца. Ён таму вучыцца быць працавітым. Канешне, ён таксама назірае за лесам, за дрэвам, і ад гэтага вучыцца назіраць ізноў жа за наваколлем. Прыглядацца да кожных там дробязі, у сэнсе, што нейкія негатыўныя фактары, штосьці трэба рабіць. Да? Ён там ўжо можа арыентавацца, ён жыве ў лесе. Яны нават і сёння кажуць, што не проста там я займаюся пчоламі, яны кажуць хазяяваць у лесе.
Гэта значыць не валодаць лесам. Гэта значыць, што заўсёды быць гаспадаром леса і дапамагаць лесу самому, дрэву і ўсім жывёлам. І падыходы, некаторыя падыходы, вот эти найлепшыя практыкі, яны больш арыентаваныя не на таго, каб адаптаваць наваколле, а каб самому адаптавацца ў ім і жыць гарманічна, у сэнсе не парушаючы законаў прыроды ў першую чаргу. Это подкресливается, прошу прощения, что это экологичная практика. То есть я хотела сказать, да, они не выкористовывают никаких химикатов, их просто и тому мед, он вот сами разумеете, да, отборников есть наибольше. Такая отметность, что вот я кажу, это можно сказать про устойливое развитие, что в принципе яны это дикие пчелы, так, и у них забирает человек мед. Але это робится так, как и яны потом заховывались, и вот як Іван адзначаў, што робіць і ахову, і нейкі там уцяпліць, калі трэба, так? І атрымліваецца, што, ну, нават часам вось гэта пчаліная сям'я можа і не перажыла б там якую-небудзь там складаную зіму. А вось дапамога чалавека такі кансэнсус, так? Такая гарманічнае суіснаванне. Ну, слухайце, зараз мы кажам, што он забірае мёд, а бортнік, як ты зноў жа, гэта людзі, яны валодаюць такімі ведамі, якія зараз у сённяшнім свеце, яны трохі адрозніваюцца ад сённяшняга свету, але яны вельмі патрэбныя. Вот это вот, чаму это нематэрыяльная спадчына? Ён кажа, не я збіраю мёд, это пчала збірае мёд, а я толькі з яе ласкі магу ўзяць. Калі яна дазволіць, ён возьме. Бываюць такія выпадкі, калі ён залазіць у сваю калоду, ну, у сэнсе наверх, на дрэва, а пчала яго пачынае джаліць. Ён, канешне, можа спусціцца і пайсці да хаты. Всё. Спраца скончыла. Пчала не дае яму мёда. Всё. Недаром гаворыш, што дзікі мёд это вельмі карысны мёд. І мёд, і тое, што пчолы джаляць, бо, напрыклад, вось гэтай восенню палез я, ну, калоду даглядаць. Я просто зараз у працэсе навучання пераймання традыцый. Вось мне Васіль кажа, ну, ўсё, лезь. І он ведае, што там злыя пчолы. Я залез, яны мне іскусалі так, што прыйшлося злазіць, бо, ну, ўжо рэальна рукі гарэлі, ўсё ўжо гарэла. І яны просто нават не разумеюць, калі там шмат вопраткі надзяваць або сродкава хоў, бо кажуць, як я магу там рукамі ў пальчатках там, напрыклад, лазіць, глядзець, бо я не адчуваю там пчол. Я іх беру, а можа быць, матку задаўлю, або пчалу задаўлю. І нават сустракалі такія выпадкі, калі, напрыклад, пчолы паміраюць, і бортнік не стары чалавек, якого можа яшчэ там 20-30 калод. І ён нават ледзь не плача, таму што пчолы загінулі. І гэта для іх самае галоўнае, іх каштоўнасць. Яны з гэтым працуюць. Я так разумею, што мы прапануем вось такі элемент для ўключэння ў нематэрыяльную культурную спадчыну. У нас ёсць гэта ў перспектыве, так? Ёсць гэта ў перспектыве, мы ўжо год як працуем, пры тым, што не працуем самі, а гэта супольны праект, міжкраінавы, мы разам з Польшай гэта робім, і гэта вось якраз такі праект дыялога. Калі розныя народы, розныя рэгіёны, яны разам сустракаюцца, кантактуюць і дзеляцца тым, што сёння ёсць. І, канешне, яны ведаюць пра нас, мы ведаем пра іх. І вось гэты супольны праект, ён таму і цікавы, бо бортніцтва, яно нібыта як аб'ядноўвае. Гэта такая стварае супольнасць з розных народаў, з розных рэгіёнаў. І, напрыклад, калі мы ж таксама ў экспедыцыях, ну, ва ўсіх падарожжах мы бортнікаў нашых пытаем, расказываем пра ЮНЕСКО, канешне, і адразу пытаем, а трэба захоўваць? Бо не мы хацім захаваць, гэта супольнасць хоча захаваць, а мы як такі пасярэднік паміж супольнасцю і міжнароднымі арганізацыямі, міжнароднымі канвенцыямі, да, мы іх пытаем. Яны, ведаючы ад нас, ведаючы пра ЮНЕСКО, пра тое, што якія мэты і якія мэты ЮНЕСКО ёсць па захаванні нематэрыяльнай спадчыны. Ну, кажуць, канешне, гэта трэба захаваць, каб усе ў свеце ведалі пра гэта. Не проста ведалі, што такое ёсць, каб яны ведалі, чым жыве бортнік, чым жыве бортніцтва, не толькі ў нашай краіне, а ўсім свеце. Ёсць яшчэ пытанне ад слухачоў. Ёсць у нас пытанне, слухачы актыўнічаюць, і некалькі пытанняў іх вот аб'яднала Людміла, наша слухачка з Несвіж. Яна гаворыць вялікі дзякуй за тое, што ўключылі ў спіс, у адзін з спісаў ЮНЕСКО, непасрэдна вот гэтат наш Буслаўскі фэст. Яна сама ўдзельнічала ў гэтым, гаворыць, гэта настолькі яднанне людзей, гэта культура, гэта духоўнасць, гэта еднасць, яна гаворыць, наогул гэта унікальная з'ява для Беларусі, яна гаворыць, і ў свеце таксама. Вялікі дзякуй, гаворыць непасрэдна тым людзям, якія займаліся гэтым.
І є яшчэ у нас пытанне ад Ірыны, нашай слухачкі, мінчанкі. Яна гаворыць, усё ж, калі ласка, если можна назваць некаторыя аб'екты, якія стаяць, так сказаць, у спісе на ўключэнне ў розныя спісы. Вот. Чым мы яшчэ маглі б мы заявіць пра сябе, так бы, ну, на шырокай такой арэне? Ну, вось бортніцтва мы высветлілі ўжо так, такі, так? Ну, лічыце, у нас сёння ў нацыянальным інвентары нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі, вот жывая спадчына, ёсць адпаведны сайт, усіх запрашаю, таму што гэта такі магутны адукацыйны, выхаваўчы ресурс, 71 элемент. Гэта 71 элемент нематэрыяльнай культурнай спадчыны, якія выдвінулі рэгіёны, розныя супольнасці, якія прыняты не толькі ў нацыянальны інвентар, але і ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурнай спадчыны, гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. То бок яны ўзяты на пад сур'ёзную ахову. Вось, і безумоўна, любы элемент з нацыянальнага інвентара можа прэтэндаваць на ўключэнне ў ЮНЕСКО. Гэта будзе залежці, зноў жа, я кажу, ад многіх прычын, ад найперш ад актыўнасці рэгіёна, ад актыўнасці саміх супольнасцей, наколькі яны жадалі б гэта зрабіць. Вось, і ёсць яшчэ пэўныя, ну, канешне, меркаванні, якія ўжо нацыянальнага ўзроўня, то есть зноў жа залежыць ад таго, які спіс. Ну, скажам, ёсць рэпрэзентатыўны спіс, я яшчэ раз падкрэслю, гэта спіс тых элементаў, якім, ну, якія даволі ўстойлівыя, якія маюць даволі шырокі маштаб свайго распаўсюджання. То бок лепш такога нацыянальнага, можа быць, рэгіянальнага вось значэння. І альбо ўвогуле мультынацыянальныя файлы, вот як расказаў Іван Праборнікаў, што безумоўна это пагранічча, якое вот валодае падобнымі ресурсамі, і мы маглі бы разам ўключыцца вось такую камунікацыю, такі дыялог. А дыялог гэта адно з ўвогуле такіх накірункаў, да, фокусных ЮНЕСКО. І ствараць вось такія мультынацыянальныя файлы. Так што ў перспектыве, канешна, вось мы працуем на паўключэнні дуды беларускай, таму што это ўжо працэс вось даўно пачаўся, зараз як бы падрыхтаваны файл спачатку ў нацыянальны інвентар, але ўжо працуе міжнародная група па мультынацыянальнаму файлу, якую ўваходзяць Славенія, Венгрія, Чехія. І пры жаданні, вот пры, скажам, такой не толькі супольнасці, але і ўлад, ну, мы можам далучыцца да гэтай міжнароднай групы і падрыхтаваць такі сумесны файл, што для нас, канешна, прэстыжна і вельмі мае вялікае значэнне. Канешна, ёсць яшчэ, на мой погляд, такія перспектывы з літоўскімі суседзямі, таму што вось у нас ёсць вельмі такі файл намінацыі, якая маглі б мы разам падрыхтаваць, гэта гродзенскія і віленскія вербы, велікодныя. Ну, яны спачатку ствараюцца да свята святого Казіміра, а святы Казімір патрон і Гроднай Вільні, так? Вось, і толькі ў гэтых месцах вырабляюцца тыя вербы, якія вось ўжываюцца да самага Вялікадня. Пальмы іх называюць, вы ўсе іх ведаеце, таму што, ну, гэта такая з'ява для Беларусі вядомая, і мы маглі б з літоўцамі такі файл ЮНЕСКО падаць. Другі файл, які мы будзем абмяркоўваць магчымасць стварэння ў перспектыве, тоже з літоўскімі калегамі, гэта, канешна, выцінанкі-выбіванкі, таму што і ў літоўцаў, у беларусаў даволі распаўсюджаная з'ява. І гэта файлы, канешна, ў рэпрэзентатыўныя спісы. Вялікі дзякуй за размову. На жаль, у нас завершаецца час у ефіры. Я нагадаю, што сёння мы размаўлялі пра захаванне нематэрыяльнай культурнай спадчыны. У нас у гасцях былі член нацыянальнай камісіі па справах ЮНЕСКО, дырэктар фонда «Культурная спадчына» і сучаснасць Алла Сташкевіч, і старшыня установы развіцця традыцыйнага бортніцтва братэрства бусых бортнікаў Іван Восіпаў. Правялі праграму Аліна Храмеева і Алена Давідовіч. До сустрэчы ў ефіры. Актуальны мікрафон. Аналітычная праграма.